Другая кніга цароў, раздзел 4. І пачуў Ізбаал сын Саула, што памёр Абнер у Геброне, і самлелі рукі ў яго, і ўвесь Ізраіль устрывожыўся. А сын Саула меў 2 кіраўнікоў войска. Адзін меў імя Баана, а імя другога Рэхаб, сыны Рымона з Бэрота, сыноў Беньяміна, бо і Бэрот прылічылі да Беньяміна. Жыхары Бэрота ўцяклі ў Геттаім і жылі там чужынцамі аж па сённяшні дзень. А Йонатан, сын Саула, меў кульгавага сына, бо ён меў 5 гадоў, калі надышла вестка пра Саула і Йонатана з Ізрагэля. І нянька яго, схапіўшы яго, уцякла. І калі яна паспешна ўцякала, ён упаў і скалечыўся. І называўся ён Мерыбаал. І пайшлі сыны Рымона з Бэрота, Рэхаб і Баана, і ўвайшлі ў спякоту дня у дом Ізбаала, які спаў на сваім ложку апоўдні. І ўвайшлі Рэхаб і Баана, брат яго, у сярэдзіну дома, і ўдарылі яго ў жывот, і ўцяклі. І калі яны ўвайшлі ў дом, ён спаў на ложку сваім у спальні. І яны ўдарылі яго і забілі, і, адрэзаўшы галаву яго, ішлі ўсю ноч дарогай арабы. І прынеслі яны галаву Ізбаала Давіду ў Геброн, і сказалі цару: «Вось галава Ізбаала сына Саула, ворага твайго, які цікаваў на жыццё тваё. І даў Господ сёння гаспадару нашаму цару адпомсціць Саулу і нашчадкам яго». А ў адказ Рэхабу і Баане, брату яго, сынам Рымона з Бэрота, сказаў Давід: «Жыве Господ, які вызваліў душу маю ад усякае бяды, бо таго, хто паведаміў мне і сказаў: Саул памёр, думаючы, што гаворыць мне радасную вестку, я схапіў і забіў у Сікэлазе, замест таго, каб даць яму ўзнагароду за вестку. Тым больш цяпер, калі легкія людзі забілі нявіннага чалавека ў доме яго на яго ложку, няўжо не павінен я спагнаць за кроў яго з рук вашых і знішчыць вас з зямлі». І даў загад Давід паслугачам, і яны забілі іх, і, адсекшы іх рукі і ногі, павесілі іх каля вадаёма ў Геброне. А галаву Ізбаала занеслі і пахавалі ў магіле Абнера ў Геброне.